Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 118 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. І я спадзяюся, што з кожным санетам вы бачыце, наколькі яны не падобныя адзін да іншага. 116 быў такі гімн каханню, 117 такі вельмі сумны, і гэты адрозніваецца ад іншых санетаў, ён такі вельмі і вельмі разумны. Ёсць над чым тут пасядзець і памеркаваць. Таму давайце чытаць і параўноўваць беларускі пераклад з англійскім арыгіналам. Мы ўжываем вострыя прысмакі, каб апетіт узняўся да яды. Мы зелле п'ём ад ліхаты усялякай, каб асяродак чыстым быў заўжды. Вось так і я. З твайго замілавання на сэрцы меў лагоду і спакой. Калі хварэў, дык праз сваё жаданне змагацца з выдуманай ліхатой. І захварэў рэшце не на жарты. Лякарствы горкія адважна п'ю. А што было ва мне пашаны варта, пакіне з лекамі душу маю. Уцяміў я, атрутай стануць лекі, калі любоў пакіне чалавек. Like us, to make our appetites more keen, with eager compounds we our palate urge. As to prevent our maladies unseen, we sicken to shun sickness when we purge. Even so, being full of your near-cloying sweetness, to bitter sources did I frame my feeding, and sick of welfare, found a kind of meetness to be diseased, that there was true needing. Thus, policy in love, to anticipate the ills that were not, grew to faults assured, and brought to medicine a healthful state, which, rank of godness, would by ill be cured. But thence I learn and find the lesson true. Drugs poison him that so fell sick of you. Вельмі прыгожа.